Прывітанне сябры, гэта падкаст сведкі левай рукі гіцеля, і сёння мы падводзім вынікі чэмпіянатаў. Мяне завуць Ваня. Меня зовут Алексей. Меня зовут Ирина. Давайте пачнем з Францыі, дзе была інтрыга амаль да апошняга, ці здолее Нант згуляць добра з ПСЖ у Парыжы, каб стаць чэмпіёнамі. Калі б яны выйгравалі, то увогуле ніякіх праблем не было б. Але так не атрымалася. І бадай самы слабы ПСЖ за апошнія гады ўсё яшчэ чэмпіён, гуляючы супраць Нанта, які вельмі добры гандбол паказваў гэтай вясной. Ну так, мы у прынцыпе чакалі, што ПСЖ будзе цяжка, але вось яны атрымалі гэтую перамогу вельмі важлівую, прычым яна была на вялікім стадыёне, не на звычайным, на якім яны гулялі. Я скажу, што вось я глядзеў гульню, і вось карцінка была шыкоўная. Вось калі ты глядзіш, то так як паказвалі вось французы, вось гэтую гульню, мне падаецца, ілюзій чэмпіёнаў нават так не паказваюць, настолькі якасна, настолькі прыгожыя кадры. Вось. А наконт гульні, там вельмі моцна паўплываў на вынік Прандзі, ён шыкоўную другую палову выдаў. І ў прынцыпе вось ПСЖ, нягледзячы на свае праблемы, застаецца чэмпіёнам. І паглядзім, што будзе ў наступным сезоне, але выглядае, што наступны сезон будзе такі, зноў жа проста пачакаць на новага трэнера, які праз сезон прыйдзе. Я чакала на самой справе паразы ПСЖ, таму што мне здавалася, што менавіта гэта можа неяк так ускалыхнуць трошачкі вось гэтую гаспадарку гандбольную французскую, але не адбылося. Акрамя Прандзі я яшчэ тут вылучу Амара Яхью. У апошнім паядынку ён там запальваў, і здаецца, ён пасля гэтага падоўжыў кантракт з ПСЖ. Да 30-го года. Вось так. Я таксама чакаў, што Нант штосьці здолее, але давайце проста вось гэты факт, што Нант пры нашым жыцці не выйграваў нічога. Увогуле нічога. То бок гэта каманда, якая корміць нас добрым гандболам і больш нічога. І мне шкада, таму што гэты ПСЖ павінен быў атрымаць нейкі пінок, таму што тое, што там адбываецца, ведаеце, мы пераканаліся, кіраўніцтва ПСЖ пераканалася, заўзятары ПСЖ пераканаліся ў тым, што Стэфан Мацен гэта не трэнер калібру ПСЖ. І нават ёсць чуткі, што ён гэтым летам ужо можа апынуцца ў Даніі. Мы ведаем, што з 27-го года гэта каманда будзе ўзначальваць Паронда, што цікава, таму што Паронда гэта такі даволі фундаментальны трэнер. То бок ён будзе ставіць, ён ведае, што ён хоча, у яго будуць гульцы, тыя, хто не будзе яму падыходзіць, нават калі гэта добрыя гульцы пайдуць на мароз, і ён набярэ тых, каму яму трэба. Гэта мы дакладна ведаем, але чакаць яшчэ год, глядзець на гэта, пакутваць. Канешне, гэта добра, што ПСЖ можа паказаць адзін матч у сезоне на высокім узроўні, падрыхтоўкі арэны, усяго. Але давайце так, горш за ПСЖ у лізе чэмпіёнаў хадзілі толькі на бухарэсцкае Дынама і на Барсу. Гэта каманда нават не цікавая сваім заўзятарам. Я трошкі пагаджуся, трошкі не, таму што мне падаецца, вось тое, што ты кажаш, на іх дрэнна хадзілі, таксама звязана з той арэнай, на якой яны гуляюць. На маю думку, каманда ўзроўня ПСЖ павінна гуляць на арэне трошачкі лепшай, трошачкі большай, хаця б у разы два. І яшчэ пару словаў наконт Нанта. Мне насамрэч іх трошкі шкада, што яны вось у такім складзе, у якім яны былі там вось апошнія сезоны, не здабылі ні аднаго трафея фактычна, такога сур'ёзнага. Таму што насамрэч вось гэта генерацыя была вельмі добрая, вельмі цікавы падбор гульцоў. А ў наступным сезоне мы ўжо ведаем, што сыходзіць Эмерік Мін, Бос сыходзіць, Бёска, таму гэта будзе зусім іншая каманда. Магчыма, будуць нейкія новыя зоркі, таму будзем назіраць. І, дарэчы, Валера Рывера ідзе на пенсію. Наконт арэны і заўзятараў яшчэ ёсць такі нюанс, што ўсё ж такі ў Парыжы няма лакальнага рэсурсу, таму што гэта, па-першае, сталіца, у якой традыцыйна вельмі высокая канкурэнцыя за заўзятара, і ПСЖ яе відавочна
не просто прайграе ён, нават я не ведаю топ-колькі, топ-20 лепшых планаў на вечар у Парыжы наўрад ці будзе ўваходзіць нават выдатны нейкі матч ПСЖ з выдатным супернікам. Калі гэта сталіца, тут варта быць там Берлінам, напрыклад. У астатнім, проста гэта шлях, які праходзіў футбольны ПСЖ у пэўным сэнсе. І я б хацела тут дадаць, што патрэбны некаторы там час, магчыма, але не ў гэтым справа, мы ўсе гэта ведаем. Таму як ёсць. У мяне так шмат чаго ёсць сказаць пра ўсё гэта, але напэўна якім-небудзь іншым разам ПСЖ разбярэм. Давайте пяройдзем у Германію, таму што там было нашмат цікавей. Мы даўно туды не заглядвалі, а там столькі ўсяго адбывалася. Нам трэба сказаць, што Магдебург стаў чэмпіёнам, згубіўшы 4 пункты за сезон, прычым 3 кілю і 1 Эрлангену. Другім стаў Берлін, які ў апошнім туры абыграў Фленсбург, якому трэба было выйграваць плюс 33. Трэцім стаў Фленсбург, які быў не самым стабільным клубам у другой частцы сезона, але хапіла таго запасу, які быў у першай. Чацвёртым стаў Гуммерсбах, пятым стаў Лемга і 6-й Кіль. І яшчэ ёсць 7-ы клуб Мельзунген, які выйграў Лігу Еўропы і будзе гуляць у лізе чэмпіёнаў. І калі я казаў, што я б хацеў, каб 7-е месца чэмпіянату Германіі гуляла ў лізе чэмпіёнаў, я не гэта меў на ўвазе. Зусім не гэта. Але давайце, хто вас больш за ўсё здзівіў пазітыўна, а хто негатыўна? Пазітыўна, хіба вось з такіх каманд, якіх ніхто не чакаў, гэта Лемга. Яны насамрэч, асабліва першую палову сезона правялі вельмі моцна. Вось яны гулялі ў свой гандбол, то бок вельмі часта гэта 4 чалавекі ў задняй лініі. Яны ў яго гулялі вельмі добра. У большасці паядынкаў яны дыктавалі вось гэтыя умовы, на якіх будзе гульня ісці. Таму насамрэч ім за гэты сезон велізарнае брава. Так, як мы і чакалі, што ў другой палове вынікі трошкі прасядуць, але яны насамрэч правялі добры сезон і заслужана трапілі ў Еўракубкі. Таму гэта вось каманда, якая здзівіла больш усяго. А каманда, якая здзівіла негатыўна, для мяне гэта... ладно, хіба 2 каманды. Гэта Лейпциг, які вылецеў з апошняга месца, пры тым, што у сваім складзе яны маюць гульцоў, якія гуляюць за нацыянальныя зборныя. І гэта гульцы нацыянальных зборных не самых слабых. Нават брамнікі той жа Эбнер і Мерква, гэта брамнікі, такога. Сярэдні плюс узровень. І калі каманда з такой лініі брамнікаў вылетае, гэта супер дзіўна. І Кіль. Я чакаў, што Кіль будзе ніжэй 4-го месца, таму што, як я і казаў на пачатку сезона, трэба звольніць Іху, але яны далі яму яшчэ кантракт. І зараз яго звальняць нібы дзіўна. Але тое, што яны будуць 6-мі, гэта ўжо такі моцны паказнік, што ідуць яны зусім не ў тым напрамку, якім трэба. Я хацела спытаць, калі ты сказаў, што Кіль будзе ніжэй 4-го, я адразу хацела сказаць, а ніжэй 5-го ты сабе не замаўляў? Вось, так і атрымалася, так. Наконт Лейпцига, як яны ў апошнім туры Мінден зацягнулі за сабой у другую Бундеслігу. Вось гэта проста крэм для крэм. Што тычыцца пазітыўных уражанняў, я скажу, што па-першае, Магдебург увогуле пазітыўнае ўражанне пра сябе пакідае. Ды Берлін. Мы шмат казалі пра Берлін у гэтым сезоне, таму тут усё абсалютна лагічна. Самае дрэннае, самае сумнае — гэта сапраўды Кіль. Цікава будзе глядзець за тым, як вось гэтага Піке ён будзе выходзіць. А яшчэ, што тычыцца Мельзунгена, на самым ужо цяжку яны нам далі нагоду паразмаўляць пра сябе ў пазітыўным ключы. Давайте поразмаўляем пра трэнеру, таму што я спачатку вам вярну ваш Лейпциг,
Ну, таму што у Лейпціга быў адзін фактар, які цягнуў іх на дно. Гэта талент Рауля Алонса, які здолеў з камандай не горшых гульцоў, не самых дрэнных, не самых глупых, зрабіць штосьці антыгандбольнае, і за гэта яны расплачваліся да канца сезона. А у Мінзунгене мы пабачым Ярана Зіверта, які яшчэ годзік адпачне і возьмецца за свае. І у прынцыпе я буду вельмі сцешаны, калі Мельзунген яшчэ і ў наступным сезоне выйдзе ў лігу чэмпіёнаў, чаму не. А пакуль, дарэчы, пра трэнераў яшчэ адзін момант. Вельмі важны, што трэнерам сезона лепшым у Бундеслізе стаў Гудзён Валор Сігурдсен. Ну Я хацела так, сказаць вось вы малады трэнер, але і не такі ўжо малады атрымліваецца. вы штосьці пра Лемга, пра Магдебург, я з гэтым згодзін, але 4-е месца Гумерсбаха, прычым, ну, давайте так, я б не здзівіўся, калі б Гумерсбах стаў трэцім. Я Самы хацеў бы, паспяховы сезон. каб Гумерсбах стаў трэцім, таму што па якасці гульні гэта лепш за Фленсбург, па думцы. І для мяне Фленсбург стаў расчараваннем вялікім, таму што яны першую частку сезона выдалі такую, што яны паказвалі, што ў іх усё добра з менталкай. У іх няма праблем, у іх ёсць склад, у іх ёсць другія нумары, і потым другі адрэзак яны выдаюць проста, ну, такі, сёння гуляем, заўтра не гуляем. Сёння забылі выйсці з распранальнай. І гэта здзіўляе. Гэта здзіўляе, але, ну, напэўна, я б хацеў, каб у іх быў нейкі трэнер кшталту, я не ведаю, Враніша, Махулы, вось такія фундаментальны, які б меў нейкую думку. Таму што Павіч прыйшоў на гатовае, і ён не мог чагосьці змяніць. Ну што, чакаем кошт альбо каго-небудзь яшчэ. Ну так. Аднаго дакладна чакаем. Ці будуць яшчэ. Ну, слухайце, я так разумею, што талант знойдзе месца ў Бундеслізе, пытанне дзе. Я б хацеў, каб Пытанне, гэта быў, калі? я думаю, гэтым летом. І я думаю, што гэта Не, будзе Кіль. Так, Ён сказаў, што Так. не будзе. летом. Не, Талант сказаў, што летом хоча знайсці клуб. Ён сказаў, што ў яго ёсць там штосьці кшталту 6 прапаноў, і прапанова ад жонкі пачыць годзік. Але апошні ён так у прыярытэт не ставіць. І сказаў, што калі будзе нейкая канкрэтная прапанова з добрымі умовамі, то хутчэй за ўсё ён будзе, таму што ён прызвычаіўся да такога рытму і ён не ведае, як жыць інакш. Магу яго цалкам зразумець тут. І вось тут пытанне Кіль ці Фленсбург, і стылістычна я б хацеў яго пабачыць у Кіле. Я думаю, там для яго гульцы больш цікавыя. Абсалютна згодна. Таксама не вельмі уяўляю сабе Фленсбург его кіраўніцтва. Я таксама з вами пагаджуся, што Кіль выглядаў бы лепшым варыянтам хіба. А Фленсбург так, заставім кошце. Хай так. І яшчэ я, напэўна, скажу апошняе слово пра Берлін. Берлін гэта прыклад таго, як можна не гуляць чэмпіянат і стаць другімі. Таму што я не бачу, каб яны выдавалі штосьці там зашмат добрае, але, ну, ростер дазваляе ім гуляць так, як яны гулялі. Вось мне падаецца, што калі яны у другім коле прайгралі Магдебургу, то гэта было ўсё. Ну, дагульваем сезон, і, ў прынцыпе, гэтага хапіла. Але я б не стаў ставіць нейкі плюс гэтаму Берліну за сезон у Бундеслізе. Але чакаю ад іх чагосьці добрага ў лізе чэмпіёнаў. Ну, яны дастаткова роўна правялі гэты сезон збольшага. Наконт таго, што ў іх там нейкі ростер, я не пагаджусь хутчэй. Тут для мяне гэта фактар таго, што Гіцель хіба адгуляў усе хвіліны магчымыя ў гэтым чэмпіянаце. Вось, але насамрэч правёў шыкоўны сезон. 317 галоў, таму Берлін хутчэй так, дастаткова чакана правёў сезон. Яны ў двойке. Ну добра, тады давайте перайдзем да Польшчы, дзе здарыўся такі сюрпрыз, якога мы не чакалі увогуле. Калі б І вы хтосьці прысутнічалі.
Я прысутнічаў на абедзвюх гульнях, і гэта было, канешне, вельмі цікава глядзець, як ну, вось просто вельмі громкі зал у Плоцку. Ну там 5 з чымсьці тысяч гледачоў. І яны такія, яны даволі агрэсіўныя і даволі шумныя. І калі ты бачыш, як гэтыя людзі проста моўчкі глядзяць, ну вось там паветра можна было рэзаць. Там ніхто не разумеў, што адбываецца ўвогуле. І ну так і здарылася, што Ліеўскі знайшоў падыход да гэтай віслы. Проста не лезці супраць гэтай абароны на 6 метр. Дарэчы, не трэба выбачыцца перад братамі Дышыбаевымі. Я сказаў, што іхнія добрыя дні яны пазаду, але яны выдалі такую фінальную серыю, што гэта супер. То, як ляцела асабліва ў Алекса. Алекс увогуле так такую апошнюю гастроль зрабіў, то яго тут трэба было пакідаць у камандзе. Вось я хацела сказаць, каб па ім сумавалі асабліва. Ён, дарэчы, яшчэ сустрэўся, яны абодва сустрэліся з фанатамі. Там у дзень фінальнага матчу яны гудзелі ўсім горадам на цэнтральнай плошчы. З ратушы палівалі ўсіх шампанам, крычалі тое, што ну, некаторым не трэба было крычаць. Ёсць пытаннішкі па таму, як Мароўскі зможа прыехаць там паліць кветачкі у Плоцку пасля гэтых. Але гэта была эйфарыя. Гэта было вельмі якасна ў выкананні Кельца. І гэта было проста ну, жудасна ў выкананні Плоцка. У Плоцка не атрымлівалася нічога. Там, напэўна, адзіны, хто штосьці намагаўся зрабіць, гэта быў Касаротаў. Касаротаў сабраў усе локці гульцоў Кельца за матч у Кельцы, прынамсі. Ну, то бок ён размаўляў, напэўна, з трэнерам менш, чым з медыкамі. Але ну вось маем, што маем. Што яшчэ б хацелось дадаць, тое, што хіба Алан Душыбаеў геніяльны трэнер, і што я не ведаю, як ён у сваёй галаве гэта ўсё прадумаў, але атрымалася, як атрымалася. Кельцы чэмпіён пасля 2 гадоў. Вось. І выйгралі яны заслужана, Вісла зусім нічога не паказала. Ні ў абароне, ні ў атацы тым больш. На мою думку, галоўная прэтэнзія да Сабаты, яна можа выражацца ў тым, што трэба было зрабіць, каб Мелвін Річардсон выглядаў як сярэдні гулец там польскага чэмпіянату. Ну, падаецца, гэта вельмі складаная задача з такога гульца, з такім патэнцыялам вось зрабіць тое, што мы атрымалі на фінішы сезона. І я лічу, што гэта цалкам заслуга трэнера, таму што не выглядала так, нібы ні адной камбінацыі проста не было ў прынцыпе пад Мелвіна. Час ад часу атрымліваў мяч, і вельмі часта ў вельмі складаных сітуацый, дзе ўжо поднятая рука, і ён проста быў вымушаны ісці на кідок. Слухай, я тут скажу яшчэ адну рэч. Я заўважыў у Калішу, калі яны гулялі кубак. На размінцы вся каманда там штосьці адпрацоўвае, ну ведаеш, там банальна там пасы. А Рычардсон ён ну там штосьці там на ікры парабіў, штосьці там падціскаўся сам. Ён быццам не частка гэтай каманды. Я не ведаю, што ў іх там з Сабаты, але ну штосьці там адбываецца. Ну, відавочна, што ён, у прынцыпе, як вось ты кажаш, што ён на размінцы асобна ад каманды. У прынцыпе, на пляцоўцы гэта выглядае таксама. Там шмат атак, дзе левы паўсярэдні і цэнтральны проста паміж сабой гуляюцца. А Мелвіна не існуе проста. І вось гэта, ну, у прынцыпе, Вісла як бы пакутвае ў атацы. Яна ўвесь час гэта рабіла. І Кельца, ну, вось так атрымалася, што яны ў абароне знайшлі, як там адпрацаваць Фазекашам з Янцам. У Янца зусім канцоўка сезона не задалася. Таму Сабаты прыйшоў да Касаротава фактычна вымушана, таму што проста ні ў каго з атакуючых гульцоў не пайшло. Касаротаў быў адзіны, хто хоць нейкую небяспеку ствараў. Вось. Ну і яшчэ мы павінны дадаць, што сёння прэзідэнт Віслы як бы выдаў заяву, што Сабаты застаецца яшчэ
як мінімум, хутчэй за ўсё на сезон. Заўзятары Віслы яшчэ сезон будуць пакутаваць, а заўзятары Кельц, хутчэй за ўсё, будуць насалоджвацца тым, як пакутавае Вісла. У Кельцы, дарэчы, у апошніх гульнях яшчэ варта адзначыць Клімена Ферліна. Ваня казаў, што ад яго нічога не чакалі, заўзятары Кельца, перш за ўсё. І вось ён просто абсалютна з першых там хвілін, як выходзіць, ён уключаны, ён зараджаны, ён маладзец. Не, ну слухайте, ну там Вісла зрабіла палову. Калі ты робіш такія кіткі ў самым пачатку, ты разагрэў кіпера, і ён ужо спаймаў гэты берсерк моуд. І ў прынцыпе, так і атрымалася, але так, узровень пажагнаўся ён з кельцамі вельмі прыгожа. Ну і давайте апошняе. Што вы думаеце пра Ліеўскага як трэнера? Ці трэба пакідаць, ці трэба шукаць штосьці, калі ўсё і так працуе? Ну, як я і казаў у падкасці, калі мы запісваліся пасля сыходу Душыбаева, што калі фінальная серыя будзе паспяховая, нават не з пункту гледжання трафея, а з пункту гледжання гульні, то я ўпэўнены, што Ліеўскі застанецца. А тут да гульні дадаўся яшчэ і трафей, таму у мяне шчыра няма сумневаў, што ён застанецца. Я згодная, думаю, што застанецца, і думаю, што гэта да лепшага. Я думаю, што ён застанецца. Не ўпэўнены, што да лепшага, таму што па факту мы бачылі ліеўскага трэнера 4 гульні. Па 4 гульнях нейкія высновы рабіць цяжка, асабліва пры такім Сабаты, які там 2 трэнеры гулялі на гэты вынік. Будзем шчырымі. 100%. Я лічу, што это не тое, каб Ліеўскі выйграў гэтае супрацьстаянне, колькі Сабата і Вісла прайгралі яго. Для мяне безумоўна, менавіта так гэта выглядае. Але пазітыву скажу одну рэч. Я не ведаю, што будзе ў наступным сезоне. Што здарылася ў гэтым сезоне, калі ёсць дасведчаная каманда з дасведчанымі гульцамі, якія кожны сам ведаеш, што ён уяўляе сябе. Ім там нейкія цяжкія, складаныя такія мудрагілістыя ідэі не патрэбныя былі. Тое, што даў ім Ліеўскі, ён даў ім свабоду рабіць тое, што яны умеюць рабіць. І пайшло. Я не ведаю, ці спрацуе гэта ў наступным сезоне, таму што там будуць іншыя гульцы, будзе нейкая колькасць маладых гульцоў. Ужо ёсць чуткі, што яшчэ адно падпісанне на левага паўсярэдняга будзе, што добра. Але я не ведаю, ці будзе гэта адразу штосьці такое цэльнае, ці прыйдзецца пачакаць, і як яно пойдзе. Спадзяюся, што пойдзе добра, але не ўпэўнены. Для мяне яшчэ магчыма плюс тое, што якраз да маладога трэнера прыйдуць маладыя гульцы. І магчыма, яму будзе нашмат прасцей узаемадзейнічаць з імі. Калі б, напрыклад, прыйшлі нейкія там суперзоркі, то гэта магло быць больш праблематычна. А так прыйдуць маладыя, і ў прынцыпе у яго будзе магчымасць будаваць з іх тое, што ён жадае бачыць. Ну што, Іра, апошняе слова. Класны сезон мы паглядзелі. На чэмпіянатах і расчараванні былі, і добрае было, і гэта сапраўды нейкія такія, гэта тое, пра што прыемна паразмаўляць. Гэта тое, што было амаль заўсёды, не заўсёды. Але часта гэта было прыемна глядзець. Мы тут для гэтага і збіраемся. Ну што, амінь. На гэтым на сёння у нас усё. Мы вернемся да вас пасля фіналу Лігі Чэмпіёнаў. Да сустрэчы. Пабачэння. Дзякуй, да пабачэння.